Добрый вечер. Добрый вечер. Так, па гуку, калі зараз павінна быць лепей, правяраю, ці ўсё ў парадку. Я не чую гульні ў сябе. Und Мгм. Нешта ўсё яшчэ не чую. А чаму? А чаму я не чую? Як это называецца? Усё яшчэ няма нічога, што за халера? Так. Ага, знайшоў, у чым праблема. Мгм. Вось, пайшло. Ёсць у мяне. Цудоўна. Ёсць. Добрый вечар. Добрый вечар. Што мы сёння робім? Мы сёння працягваем Senua Sacrifice. Гісторыю пра дзяўчыну у сярэднявеччы, такім глыбокам сярэднявеччы, у якой ёсць цэлы набор ментальных расстройстваў, і яна прыехала на землю вікінгаў і тут шукае шлях, як вяртаць свайго каханага Дыліана, вяртаць з лап Хель. Мы ўжо прайшлі, ўжо было 2 стрымы па ёй. Мы ўжо даволі глыбока ў гульне. Яна вельмі даволі кароткая, не зусім кароткая. Можа, мы сёння пройдзем, можа не. Я думаю, што мы прыкладна дзесьці ўжо блізка пераходзім пакрыху ў трэцюю частку гульні, альбо ўжо ў трэцяй частцы гульні. Дакладна моманта не памятаю, бо некаторыя рэчы праходзіў я ў першы раз даволі даўно. І зараз у нас па падзеях яна змагалася з Хель, паспрабавала, і у яе гэта не атрымалася, яна прайграла і разбіўся яе клінок. Вось, мы зараз шукаем новае лязо, і ў гэтым дрэве ёсць меч Сігрума. Я забыўся, як яго дакладна гэты меч клічуць. І для таго, каб яго атрымаць, нам патрэбна прайсці 3 выпрабаванні Одзіна. Адное мы ўжо зрабілі, вось толькі, і нам патрэбна яшчэ 2. Будзем рабіць іх. Спадзяюся, па гуку у мяне зараз захоп нармальна ідзе, не з геймпада, як было ў папярэдні раз. Павінна быць усё ў парадку. I saw once a plague strike northern lands of ice. It was so terrible that not the oldest man among us could remember the like. Hundreds died. The sickness took nearly every person younger than 40 and many older. And where dying mothers gave birth, the marks of the plague were on the babes as they came out of the womb. Where are we? I don't like it. This place feels... What is this place? Цікава, да чаго гэта пра хваробу узадванне гісторыі. Гэта гаварыў сябар Сенуі, які загінуў я ўжо даволі доўгі час таму, які ўсё яшчэ з ёй размаўляе. Друт. Ён распавёў шмат гісторыяў, якія ўзадваюцца падчас праходжання гульні. Вось. Як я магу? Ён знік. Так, галасы не спыняюцца гаварыць. It's a test. Like the old warrior trials. Dillian will help me. The stench of rot. She can almost taste it. Do you smell it? No. Don't worry. Not everyone can.
was a warm spring day when she went to the river with Dillian and the others. For the water. She could taste the rot. But no one else could. She knew something was wrong, something sinister. She begged them to leave, but they just laughed at her. But soon enough, as the bodies piled up, no one was laughing. And they knew that she was not like them. Розповідається історія, яна так само застала хворобу, яка забіла шмат кого, і яна адна була з тих, хто змогла адчуць небяспеку, але усе праігнаравалі яе. The bridge. It's broken. Fix it. You have to Так, fix it. каб його вертаць, треба знайсці ракурс падыходзячы. Until the bridge is fixed. You must. You have to get to the house. You have to find him. You have to find him. Quick, get to the house. Get to the house and finish this trial. It doesn't finish until you get to the house. Я не розумію, з якого боку я повинен глядіти на його. Find him. Будемо ще далі шукати. А чому я ще далі і вище можу туди забратися? Є ще одна брама. That's it. You did it. She It's not done yet. Just a small Дивно. puzzle. Тільки кавалочок ми зробили. А як я повинен... Подняться наверх я могу ось праз тую частку. Ага, я вяртаю зараз праз гэтую браму сабе ось гэты кавалак. You found Будзе the way пад'ём. to climb the tower. The ladder. Разумеў? You can see it. Aligned to the truth. The bridge. І ось тут мост. Ёсць. Десять. Нешта мне падаецца, ён павінен вось забраўся нарэшце. Did it. You fixed the bridge. Fixed it. Добра. You passed the trial. Get to the house. You succeeded. Так, у мяне адна рэч можа зараз трэба будзе трошки невялічкі перапынак зрабіць, мне адна рэч перашкаджае. Зараз на другім маніторы. Я тэстую. Паглядзім, можа перапынак трошки пазней зробім. Пачакайце-ка. А дзе масток ёсць, значыць я магу вось тут падняцца. Атрымліваецца па гісторыі. Блін, я вось зараз як звычайна пачну гаварыць, і мне галасы пачнуць за мною размаўляць. Это і ўспаміны, я так разумею, о хваробы гэтай. Come to me. Where are you? I'm here. I'm right here. Are you in there? Come out if you Where are. is he? Find him. You have to find him. The runes. Focus on the runes. Знайсці руны. They're coming for me. Someone's calling you. Someone's calling you. Why are you here? You can hear Dillian. It's Dillian. Go to him. О. Go to him. There it is. It's close. Run. Окей. Чтобы гэта не было, бежим от гэтага. What shall I do? Go towards it. Focus. Look. Блин. Руна ёсць. Two more.
Ми зараз, для тих, хто не ведає, ми... Вітаю, Шахрель. Для тих, хто не ведае, ми зараз збираем руны. Мы рабілі гэта даволі часта праз усю гульню. Ось яны патрэбна, каб праходзіць праз брамы, ёй патрэбна зрабіць рытуал, ад якога яна аніяк не можа пазбавіцца. Добра, у нас есть полностью. Find the gate. Look at you. Don't let it see you. It's coming. Move away. Оу, я пробиваю. А! Холера. Это Регана. Забили. Так, зараз я невеличкую паузу зраблю. Літаральна на момент, бо мені зараз гаситься екран з чатом, я його не зовсім бачу. Треба на ладах замінити. Добре, виправив. Повинно бути все добре зараз. Так, есть. Это Evil Dive. Знову мені потрібно... А що з анімацією? Ось, верталася анімація. Мені потрібно зібрати знову руни з самого початку. Який у мене контролер? DualSense. There it is. It's close. It's close. Move away. Run! Not safe here. Run! Senua, you don't have your sword. You came through the wrong door. How are you going to find us? Where's your sword? Собрали. What is that creature? You can't do that. It's Dillian. Find the creature. It's Dillian. Where are we? Зараз ми знаходимося ў прабаванні Одзіна, і мы не можам... Гэта ўспамін пра хваробу, якая захапіла іх вёску. Шмат хто загінуў тады. Senua! Senua! What happened? They're blaming me for the plague. They say that I'm cursed. What if they're right? How would they know such a thing? Are they gods? None of us are. They're just people. Good people, but they're scared. They're afraid of what they can't see. Like children scared of the dark. They make up stories to fill the void. That doesn't make them true. What if my father was right? You have to step out of this darkness. Let them see who you really are, like I have. You're not a monster. Without you, this darkness has made me a monster. It's done. You did
it. У выніку з-за таго, што яна адчувала, што ёсць чума, шмат хто з тых, хто быў там у вёсцы, не ігнаравалі яе. Яны ў выніку вырашылі, што гэта яна павінна ў хваробе. It's too much. Have you got the energy? І абвінавацілі яе. The energy? No. Too much. У нас павінна было быць 3 выпрабавання. Чаму я бачу 4? Добра, я думаў, што выпрабаванняў будзе толькі 3. Будзе 4 насамрэч. Але гэта было нейкае даволі кароткае. A king in the north forced the dwarves to make a sword that would never fail and never rust, and that would slice through iron and stone and bring victory to its bearer. But the angry dwarves cursed it. It would be the death of a man every time it was drawn, and it would be the death of the king. Let me tell you about the sword Tyrving. I don't recognize this place. Where are we? Where is she? Гэта выпрабаванне літаральна яе гісторыі. Гісторыя яна наслухалася ад друта. Burials. Як Касандра, так, падобна. So strange that we go to such lengths to bury death. Some things Я are зараз, very- зноў жа, я не спецыяліст па ментальных захворваннях, але наколькі мне вядома, у іх, у людзей у такім, скажем так, стане вельмі развітая нервовая сістэма, вельмі узбуджаная. І за гэтага яны могуць адчуваць гукі, якія звычайна мы просто пропускаем, фільтруе наш мозг, і вось такія рэчы. І пахі некаторыя, вось, у такім сэнсе. Такім чынам яны гіперсенсітыўныя, і таму яна магла адчуваць рэальны пах хваробы, які астатнім быў просто нават і незаўважны. It's as if we conspire to hide death. Because we have no answer for it. Гэта гісторыя павінна быць пра нейкі меч. But when it comes and forces itself onto our friends or loved ones, then comes the reckoning. Dead in the air. You can feel the dead. Why would he do this? Месца пахавання. Why would he bring her here? It's not safe here. Why would he do something so dangerous? Bring you here. Dillian would never do. Don't go in there. Go in. You have to go in. Take the torch. It's too dark. Take it. This will help you. Careful. You have to be able to see. Who's there? Dillian, I'm here. I'm here for the trials. Like when we first met, remember? Як раней будзем шукаць Дыліана. There he is. There he is. Ось ён. Dillian, there he is. Finally. You found him. What's wrong? What happened? Can you hear me? How did you let him go? Just wait there. I'll find you. How could you? Добра. You have to find him. This is your mission. Find him. You have to use everything you have and find him. Get him back. He was just there. How could you lose him? How could she lose him? How could she? Find him. Я не магу хутчэй хадзіць. Будзем ісці, як ідзецца. I'll find him. Асвяцілі калідоры. Добра, ідзем у правы бок. Did you hear that? Nothing. Was that voices? Don't touch the walls. You don't know what they might do. Turn back. She has to keep going. It's not safe here. She has to keep going. If you go down there, no one can save you. It's too scary. Так, пачакайце, я толькі што запаліў, і гэта літаральна тое ж самае месца, дзе я зараз знаходжуся. Тады ідзем у іншы бок.
Senua, you remind me of a story that the Northmen tell about a young woman warrior. Her name is Herver, the daughter of a berserker, born after he was killed. She's a wild, willful child who teaches herself to fight with weapons. When she learns where her father is buried, her only desire is to reclaim the treasure buried with him, but above all, the sword, Tyrving. Окей, зноў жа гісторыя пра гэты меч Тірфінг. Але ж гэта не той меч, які мы жадаем атрымаць. Нам так хоць які, насамрэч. Зноў запаліўся агонь. Зараз на той же самым баку, які я ішоў дагэтуль. Find another way. It's not working. You have to use your mind. Where can you go? You're failing. Find a think. Focus. А чаму ён зараз быў не запалены? Гэта два розных месца. Не, ідзем у цемру. Think clearly. You have to find him. It's not here. We told you. Галасы гавораць, што я неправільна нешта раблю, але мне падаецца, я на правільным шляху. Голос мне падаецца справа. That voice doesn't sound like Dillian. What's happening? Quiet. He wants me to find him. I'm lost without him. That's not Dillian. That doesn't sound like Dillian. What's that? What's in there? What is it? A secret. No That voice. It's not Dillian. Говорить, что это голос не Дилиана. Find a way. Has to be a way. Find a way. Don't stop now. Don't give up now. Find a way. You're too close to stop. It's in there. Протягиваем нести у темру. О, якая прыгажосць. А які у мяне ёсць варыянт? Античембер. Адпраўляецца 1000. Я не памятаю, але мне падаецца, я гуляў античембер і нават прайшоў. Я магу зараз быць увогуле імець рацыю. Dillian wants me to face my fears. Калі прайшоў не цікава, цікава паказаць астатнім. Гэта ж не сена, у нас шрам зараз. Шнар. Father, А, гэта ўспамін. I'm leaving. I've decided. I think it will be good for me. It's the darkness. It's speaking through No, you. Dad, it's me. I think I can beat it. In my own way. I can see the darkness in your eyes, child. I met a boy. Boy. The chieftain's son. No. He said he could help me. It's a trick. He said I could be normal. Normal. Yes. No boy is going to save you. No one can. When they see the rot growing inside you, No! they will turn their back on you. The gods can only fix you through my hand. You're going nowhere. No. You will not defy the gods.
Come, child, take my hand. Come. Senua. I am leaving! You cannot escape the darkness. Your curse will make everyone suffer. You will have blood on your hands! Это ўспамін быў пра яе тату. Гэтыя цёмныя казематы, гэта літаральна як яе ўвасабленне яе хаты. What if we're wrong? The sword will never be. Наконт антычэмбер я не памятаю літаральна, не памятаю, што мне спадабалася, і калі гэта яна, так я не ўпэўнены, што яна дакладна не euклідавая, але памятаю, што там такі пазл з прасторай прыкалдэсныя. It's just their game. І не памятаю больш нічога амаль. Ну, гэта даўно, мне падаецца, я гуляў яе літаральна, калі яна выйшла. Сам на выхадзе. Даволі даўно. Вітаю, Найна Ревенс. Так. У нас засталося апошняе выпрабаванне. Цікава, што яна літаральна ўспрымала сваю хату як сваю магілу. Ну і з татай там не вельмі ладзілася. Their all-father, Odin, gave his eye in exchange for a drink from Mimir's well, the well of wisdom. In blindness, there can be wisdom. Only by giving can you receive in return. For this reason, I give my life and pass on my stories of the Northmen to you, Senua. Where am I? I can't see. Who's there? Can you hear me? Dillian. I'm right here. Can't you see me? Help me. Breathe slow. It's the darkness. Stay still. Empty your thoughts. Tell me what you feel. The breeze. Good. Then there is a way out. О, I can't tell where it comes from. каб вы разумелі, Can. я адчуваю вібрацыю лёгкую, толькі тады, калі я туды гляджу. Я зараз арыентуюся літаральна вось на вопшук. Рукой быццам бы. Прыкалдэсна. Не поўнасцю выкарыстоўваю DualSense, ён тады яшчэ не выйшаў, але прыемна тое, што вось невялічкі момант. Мне цікава, як гэта рабіць The voices, they've на gone. клавіатуры і мышы. I'm still here. It's so What's that? quiet. So dark. It's okay. Listen to your own breath. Feel it rise and fall. Good. Be aware of everything you hear and feel. Я больш не адчуваю. Let your senses guide you. Трошечки есть. I can't go on. Dillian? Find a way. I'm not leaving you here. Ось тут адчуваю. Што цікава, агонь гарыць, але мы ўсё роўна ні халеры не бачым. Вітаю, Смок. Не, пакуль што не дабраліся.
Мы зараз праходзім выпрабаванне, якія мы пачалі ў папярэдні раз. Гэта апошняе выпрабаванне. Пасля гэтага атрымаем клінок. I think I'm somewhere else now. The breeze has gone. Use all of your senses. Let the world speak to you. What do you hear? Я чув воду. Go to it. Let's reach the water. Good. That's your way out. Follow it upstream. Цікаво, чому я нічого не бачить? So sorry. I thought I left this all behind. Don't be sorry. It's not your fault. He was right. It's inside of me. It won't let me go. Senua. My father. He taught me that the hardest battles are fought in the mind, not the soul. You're no coward. You proved that to me in the warrior trials. This is just another battle. You can beat it. This isn't your battle. You don't have to help me. I want to. Besides, you are going to be a great warrior one day. We need people like you. I'll do my best. I know what you're thinking. He's not really here. Куди ми йдемо? Seems there's no escaping the past in this place. And so she's forced to relive it. To what end? There's a waterfall. I can't go on this way. Then look for another way and tell me what you find. Окей. Йдемо далі. There is a house. Ділен дапамагае ёй у нейкім выпрабаванні, але гэта выпрабаванне літаральна быццам бы сумяшчае нейкае яе мінулае і зараз I know сучаснасць. what's inside. Don't be afraid. Dillian. There's something in here. Do you see it? No. Then it cannot see you. Quietly move past it, one step at a time. Як я магу гэта абысці? Пра шосць. Оп. Лепей зачапіў. Зараз все рано скончыцца, так? It's not following me. Leave it behind. Дзіўна, яно павінна было мне пачуць. Так, далей. Цікава, можа яно ўсё ў галаве ў яе? Ну, па тыпу, істота гэта таксама. Вось гэтыя пачвары все. Боже, яка? Я уже забыўся нават, што такі сегмент ёсць у мне. I think they're moving. You're breathing too fast. I'm scared. Listen to the sound of your breath. In and out. In
and out. Не веду, куды мне ісці. Паўсюль гэтыя пашвары. It will pass. You can do this, Senua. Ось туди прикладно. Оп. Литерально. Пиздец. Так. Яны паўсюль. І што я павінен зрабіць? Вось туды прайсці? Добра. Чакаем іх. Надеюсь, не трапім у аднаго з іх. Давай, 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 давай. Прийшли. Бігом далей. Як сцяна ніякі, альбо вялікі будынак каменны. I think I'm in a house. It stinks of death. The darkness is testing you, but you are in control. Мошки нейкі навокал нас. Давай. Тримайся. Давай, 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 давай. A well. There's a well. Колодеж. Нечакано. Don't turn back. You're getting close. Серйозно? Це не виглядає як добра ідея. Іу. Розвалився гук на Sullen Skies. Дякую великий. 500 прилітає, написав на Sky. Help me. Почвари повсюди. Ага. О, тут шмат людей повешених. Ближе до світла. Не-не-не, не сюди. Обойдем, обойдем. Тут же было только что светло. Каменчики кидануть, так яны ж будуть потім нервовые усе. Так яны больше з їх просто сидела. Yes, I can see you too. А ці запустился, вибачте, а ці нормально за... А, повинно було бути у всього порядку. Так. Ні, це бентежило, що може не пройшла узнагорода Sullen Skies. Ні, все в порядку. She could spend hours, days even, trapped within herself, in the dark. You see me? Yes. Your eyes were open, but you were gone. And when it finally let her go, she could be anywhere, with no memory of how she got there. When it
comes for me. I have no power over it. But here, for the first time, someone was there to help. But I heard your voice. You brought me back. You found your own way back. All you needed was a little help. A little hope. Дякуючи Диліану, яна могла увогуле триматися разом і виходити зі своїх ну, моцних таких повалів One memory at a time. хвороби. Every time you remember, it disappears. They're going to take everything. Ці є Девід Кейдж? Ні, ніяк не зв'язане. The memories of ghosts. Але тут, ну, по типу, одна акторка тільки, ну, як, основна головна роль, і трошечки на інші ролі перепадає. They want your body, they want your Вельми шмат уваги її є. and they're going to Я думаю, у другій частці буде навіть ще yours. більше. They're the gods now. А як я? It's yours anymore. It's disappearing with your memories. Під треба до дерева, бо ми пройшли усі випробування. Ви погляд акторка Ачмурина справилася з задачей. Вельми удало подобрали. Ой, зараз у дерева за м'ячом. Dillian gave her the strength to pass the warrior trials, and she saw a way out. To leave her past behind and become a warrior in Dillian's clan. The sword is tainted by the gods of darkness. Leave it. He left it here. He wants me to take it. You will pay a price for this. But years later, with Zinbel's parting words still haunting her, the darkness came back with a vengeance. A plague. Dillian? Everyone suffered. My father was not supposed to die like this. Do you see it clearly now, Senua? The suffering you've caused. This is your fault. You brought this plague to us. You have blood on your hands. Жесть какая. They're coming for you now. They're coming. They're coming to get you. Hold your heavy strike. Hold it. Hold the heavy strike. Hold it. Hold your heavy strike. Unleash the sword. Угу. Основи атаки з'явилися. She can the mirror. Focus coming back. End it. Focus now. Focus now. Добре. Focus now. Focus. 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 That's the only way. You focus. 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 Єсть. Уф. There's nowhere to run to. In the sea of corpses, the corpse waved through itself over the ones I loved. The ship broke up under them. The ship that had sailed from the land of shining fields. Their memorial stone is sacred. Come not here in the sun. Come not with a sword. Come not crying over a naked corpse. Come not with disturbed mind. She's lost. She doesn't know where she's trying to get to.
Do you hear the suffering, Senua? Does your precious gift of sight let you see the souls that rot here in this sea of corpses? Do you feel the blood running cold on your skin? Do you hear their endless cries? Do you smell their putrid wounds? They were once brothers, sisters, and loved ones. And look at what you have done to Чому ми them. це зробили? Чому не говориш, що ви там не повинні? Because you were a coward, because you ran from your curse instead of facing it. When you turned your back on your father, Zimbel, you turned your back on the gods and let the darkness wreak havoc on your people. Why must they pay for your heresy? Это мужчинский тяжкий голос, это такой, скажем, трошки голос яе таты у некотором сенсе. He's gone! О. Comes this far, she needs to keep going. Не-не-не. Не забивай нас. Це мора трупом, у яким збираються. Я не розумію, хто докладно збирається, але докладно ті, хто не загинув по своєму жаданню, скажімо так. Ось, і гэты голос обвиняе нас у тым, што гэтыя вось трупы зараз тут знаходзяцца, усе гэтыя цела. Але я не думаю, што ў іх вёсцы было столькі людзей. Behind you! Ау. Focus now! Focus! Focus! You can do this. Focus! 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 Дайте мне момент, мені зараз. Трупы так. Мора трупаў. Так і называецца гэтае месца. Як мінімум голос так і назваў яго. You won! You're stronger than me. Focus now. It's nearly over. Finish it. Ау. You won. Окей. Who is it? Galena? Where are you? Do you hear, Senua? It's definitely Do you hear the voice of your mother, Galena? She calls for you, Senua. Go to her. Answer her pitiful call. Darkness took her. Я зрозумів зараз смог. Зрозумів. Surrender to the darkness. Darkness is here. You're both dead. You both surrendered to the Your voices. dear beloved mother was powerless against the darkness when it came forth. She too had a sight. She too doubted the gods and let the darkness infest her. But she didn't run. She escaped the only way she knew Оу. how. She І gave мать her добила life себе, to the gods. щоб позбавитися від темряви внутрі. If only you had done the same, the world would have been spared this horror. Під темрою не розуміють хворобу саму, ну, ментальне захворювання. She's calling for you. Why don't you join her?
У яе маці так была такая ж праблема, але я так разумею у меншых памерах. Ау. Амаль. Ау. Давай, поднимайся. Давай, худший. Давай, отойди оттуда. Реально паска тут. Есть. Давай ты. Оп. Я займаюсь тим, що зараз парирую по апошній момент і таким чином можу і вибити їх з стану ось этого тембри. Ау. Ось так. Я, на жаль, не могу зараз нормально читать чатку. Гэта соус амаль. По геймплею... Ну, не, геймплей нагоды і близко не подобно. Але ёсць ось гэты трошки соусовский момент з парырованнем. Плюс ёсць яшчэ вось гэты фокус, які дазваляе мне пазбаўляцца ад ворагаў даволі хутка, запаволівае час. Толькі на гэтых вось не працую на берсеркаў нейкіх хуткіх. Гэта было апошняе? Не, гэта был не апошні. Кстати, я хутенька аншатку почитаю. Маці, адкуль яе галюны ведаюце гэта імя? Ну, блин, лёгка. Так, мне здаецца, што ўся жаночая частка галасоў у яе галаве прафесіянальныя фотаздымшчыцы. Яны так смачна вымаўляюць фокус. Я... Не, нормальнае слово, звычайнае самае, нічога такога. Зараз гэтага велізарнага павалім. Яны, хутчэй за ўсё, прафесіянальна прадаюць фотоапараты. Яны такія, у гэтай камеры ёсць фокус, і у гэтай камеры ёсць фокус. Ва ўсіх гэтых камерах ёсць фокус. Фокус. Купі камеру. Зараз за гэтым мячом я магу з гэтым разбірацца. Альбо я просто дагэтуль не выкарыстоўваў моцную атаку. Нормально. Ну, па тыпу затрымліваць яе магчыма таксама. Ау. Ну, амаль у мяне атрымліваецца яго перамагаць. Яшчэ адзін вораг. Калі вы скончыцеся?
Давай, хуткі наш. Оп. На гэтага фокус не працуе, ён не запавольваецца ад яго, таму прыйдзецца яго так забіваць. Focus now. You're stronger than him. Focus. Яны фокус прапануюць хутчэй нагадваюць, што я магу ім скарыстацца, але ау. Я яго трымаю на больш такіх класных ворагаў. Ну і шчытавікі час ад часу мне праблемы даставляюць. Why do you still fight on? Maybe you too should suffer with your brethren in this rot and let your blood seep into the seas of the rivers of hell. Isn't that what you deserve after all you've done? Give the darkness what it wants, let it swallow your soul and destroy all that you are. Why are you fighting for someone who is already dead? Just look around you. What hope is there for him, even if his soul could be rescued? Do you think he'd thank you for what you have done to him, to his friends, to his father? Зараз я не паспяваў слухаць тое, што там гаварылася, але прыкладна сэнс у тым, што гэта цемра, ну, альбо голас цемры, скажем так, альбо голас таты, хутчэй за ўсё. Просто гаворыць, што ўсё, што мы спрабуем, гэта бессэнсоўна. Прыкладна такі сэнс. Darkness has taken you, Galena and Senua. Galena and You are lost. There's nothing you can do. You're dead. You're both dead. Mother and daughter dead in the sea of corpses. The voices took her and they'll take you too. The voices have taken her. The voices will take you. Surrender to the darkness. It's the end. Darkness will take you. The end for you. Take you to your mother. Вось твар маці наперадзе. I can't fight it anymore. Not on my own. Where are you, Mother? I want to be with you. That night, she gave up on her world to follow in the footsteps of her mother. To go to a place where the darkness couldn't reach her. Senua. Look at me. Do you hear them? They're calling for me. We've lost so many. And I've lost my father. Тут, скажем так, тут гісторыя распавядаецца, выбачце, я зараз прыпынюся, што хутчэй кавалкі яе ўспамінаў зараз вельмі шмат накідваецца. Калі ў пачатку гульні нам хутчэй распавядалася гісторыя зараз, канкрэтна зараз, то тут мы паглыбляемся ў момант яе хутчэй сваіх асабістых думак і яе ўспамінаў. Напрыклад, вось гэты голас цяжкі, непрыемны ў яе галаве. Гэта літаральна, гэта не голас таты, але гэта, скажем так,
словы таты, якія рэхам аддаюцца ў яе галаве. Быў момант у іх вёскі, калі прыйшла чума і забіла шмат людзей. Такім чынам загінуў яе тата і, я так разумею, тата яшчэ Дыліана. Тата вельмі быў незадаволены тым, што яна збіралася неяк, тыпу, ён таму трымаў яе ў хаце, нікуды не пушчаў, бо лічыў, што па тыпу твая цемра ўсіх паглыне і ўсё будзе усім капздас за цябе. І ты будзеш у гэтым павінна. Калі загінуў яе тата, я так разумею, што яе тата там загінуў, проста я не вельмі сцэну гэту зразумеў. Яна па тыпу рэальна палічыла, што можа быць за яе гэтая чума з'явілася, таму што абвінілі ў гэтай чуме яе. Можа за яе з'явілась гэтая цемра неяк адлюстроўваць на людзях такім. Нешта такое. Вось, і вінаваціла яна шмат у чым самую сябе. І людзі таксама на яе накідваліся за гэта. Вось. І сцэны, калі на яе няма макіяжу і шнара, гэта сцэны з мінулага, то бок зараз яна стаіць над пропасцю і збіраецца скокнуць. Гэта і ўспамін з мінулага, калі яна пасля смерці сваёй маці збіралася сама сябе забіць. Вось. То бок гэта можна рэальна проста арыентуйцеся на шнар. Калі бачыце, што шнара няма, гэта хутчэй гэта дакладна ўспаміна, альбо можа нейкае сумяшчэнне ўспаміна і сучаснасці, таму што тут падзеі пераблытаны, па тыпу для яе гэта яна адначасова жыве ў мінулым і ў сучаснасці. Can't lose you. You said it. I have blood on my hands. I didn't say that. You've done nothing wrong. Symbol was right. Everyone will suffer. Zimbel is a fake. He is a hateful, bitter liar. He's poison. And his words still haunt you. Who do you trust? Him? Or me? Do you still believe in me, Senua? In us? Come back to me. Please. Don't let this darkness come between us. The hardest battles are fought in the mind. He gave her the sword with which to fight in more ways than one. And she gave him her word, never to surrender. All she needed was a little help. A little hope. Чатырохпамерная дзяўчына жыве ў стакгольмскай сінгулярнасці. Прыкладна так. Ёй наслаіваецца адразу ўспаміны з усяго, і яна перажывае іх бясконца. Гэта, заўсёды давіць на яе. І літаральна давіць, то бок, гэта не па тыпу проста цяжкія думкі, гэта бясконцы ад усяго, што сказалі калісьці нават 10 гадоў таму. Я не ведаю, колькі гадоў рэальна прайшло, але, прыкладна. Зараз у нас ёсць меч, і з гэтым мячом мы, магчыма, можам прайсці, увайсці ў пабудову ту. За доўгі час першы спамер. Не, гэта звычайнае жыццё, толькі памножыць на 10 па тыпу, калі ты не можаш нават выйсці з гэтага ўспаміна. Напрыклад, ты проста знаходзішся ў траўмуючым успаміне і не можаш за яго пазбегнуць. Ён не проста давіць на цябе, ты рэальна проста ў ім знаходзішся.
Нешта такое. І ён давіць яшчэ мацней, таму што, ну, я так разумею, што гэта звязана з узбуджанай нервовай сістэмай, але зноў жа я не лекар. Я і тым больш не псіхіятр, нічога такога. Вось. Трошкі, я ведаю не той, каб шмат на гэтую тэму, але неяк так я гэта разумею. Shall we tell her where to go? Go on. Look up. Just up there. Listen to us. That's it. Shall we tell her where to go? Shall we? Does she know which way to look? Does she know her way onto the mountain? She's a good girl. Oh, isn't she? Look up. Галасы ўсё больш гаварлівыя становяцца. Did you miss us? Oh, There's a door. you can do it. You can see it. Come on, Senua. Go away. I'm not listening. Так, нам сюди. I will tell you of a great hero named Sigurd, son of Sigmund, no less. Born after his father's death, Sigurd is cared for by the dwarf Rain. But Rain does not love the boy. Instead, he plans to use him for his own ends. You see, Rain's father possessed a great treasure given to him by the gods. But Rain's brother, Fafnir, killed his father and took the gold all for himself. Fafnir hid the treasure out on a heath and could not leave it. And from the evil in his heart, he turned into a dark creature. A dragon. Які цудовні мостки тут. Зараз гісторыя пра дракона. Не хапала мне, каб ён пра цмока, каб ён з'явіўся, не хапала толькі. Something's behind the door. What is it? She can feel it. No. Don't open the door. No, go in. Don't Turn back. What's in there? A great beast guards Helheim. Garm is its name, and it knows you are here, Senua. It can smell your stink. Гарм боронить уваход у Хелі. How would you say, Dillion, if you are too much of a coward to step into the shadows? They can't stop me. Then do it. Так. Голос говорить, што Гарм бароніць уваход у Хельхейм, і ён ужо адчувае наш пах. І калі яна ступала ў цемру, яна заўсёды бачыла нейкія вобразы. The beast is stalking you from the shadows. Your sword is useless here. Яна літаральна, ну, нам спецыяльна так паказваюць, то бок мы не бачым нейкую істоту рэальную. Мы бачым проста вобразы на сценах і яе страх самой Сенуі. Яна нешта, яна адчувае небяспеку ў цемры тут. Давайте наперад пабежым. Don't be fooled. The beast is still here. Гарно так, мне падаецца, гэта воўк. Нешта такое. No. It's a trick. Mother, do you hear that? Don't fall for it. It's me, Senua. It's so loud. It's not her. So full of hate. It's a trap. I just want to help them. Tell me what to do. Your father wants them to go away. And he only hurts me to silence them. But he's gone now. But they always come back. He says I will die if I go with them. They say that I'm already dead. No, And they want me with them. Stop! That's why they crawl through the walls. Don't listen Do you to them. see them? Do you see their faces? Mother.
me! Senua! Help me! Help! Get me out of here! Don't go! Where has she gone? She's disappeared again. She shouldn't be here. She escaped the darkness. She took her own life to escape it. She can't remember when it started. When her mother lost her smile. Her eyes gazing past her towards a world she could not see. This is what happens if you reach for the underworld, he said. It was a lot to take in for a child. And the first time she felt the cold chill of fear. I don't talk much about her father, Zinbel. I suppose I just didn't want to risk upsetting her. But it doesn't matter now. Я зараз слухаю діалог. Я не только могу передать увесь сенс, тым больш што размова паміж Сеной і Манці была даволі складаная, таму што Манці гаворыць адно і Сена амаль, ну, іх вельмі складаная размова, таму што яны не ўтрымліваюць сэнс абедзве. Іх складана з гэтым. І паразумення амаль няма, але яе маці апынулася тут, сярод цемры, і яна думала, што яна павінна пазбегнуць яе тым, што заб'е сябе. Сено здзіўлена, што яе маці апынулася тут. І голос яшчэ ў нашай галаве гаворыць, што там была, тут атрымліваецца, ёсць нейкі канфлікт, паміж яе маці і татай, і ўвогуле, паміж татай праблемы нейкія былі. Але дакладна нішто не гаворыць, таму што літаральна галасы не гавораць, нават голас у галаве сказаў, што я не жадаю распавядаць пра тату, таму што гэта можа расстроіць Сеную. І, па тыпу, не вельмі хутчэй за ўсё без розніцы будзе, але, дапамагчы хоць у гэтым. Вось, а з маці справа ў тым, што ў пэўны момант маці проста пакрыху паглублялася ў свой псіхоз, і нават перастала заўважаць Сеную, то бок, дзесьці блукала ў сваёй галаве ў доўгія моманты. І гэта таксама адлюстравалася на Сеную і пагоршыла яе сітуацыю. Так, у нас есть факел. Мы можем зараз обдать территорию. Мы зараз будем снова шукать руны. She'll have to go under. She can't. She has to. She can't. The torch will go out. Don't let the torch go out. А выбору нема, придется пройти под этой. Не, факел можно было бы просунуть. Теоретично, но уже поздно. The light's gone out. Run! Get through it as quick as you can. The panic is here. What was that? А мы можем тут походню запалить еще одну? Ну, еще один факел. Угу. Там есть огонь, и с ним мы можем уже оглядеть территорию тут. Давайте до светла. Так, можна зараз вертатися. Десь тут повинна бути руна. Недалеко.
О, камінь. Rain the dwarf's sole desire is to possess this dragon's accursed treasure, and he uses Sigurd to reclaim it. He tells Sigurd the story of Fafnir's gold, and the good-hearted hero promises to slay the dragon if Rain would forge a strong sword for him. Sigurd remembers that his father once possessed a sword given to him by Odin. Odin broke the sword to bring about Sigmund's death, but Sigurd's mother still has the pieces. And so Rain reforges the famous sword. Sigurd uses the sword first to avenge his father. Чому не лічиться? Це літерально підходить. Да? Мені треба запалити. Факел. Нормально, можна просто йти отсюда. Я амаль не памятаю гэтых момантаў амаль ніяк. Да мне трошечки дзіўна. Я тут могу... Разумеў. Давайте трошечки вниз спустимся. Наверх мы не поднимемся, але вось гэтую штуку адчыніць мы можем. The dragon Fafnir is so large and deadly that it would be impossible to kill him face to face. But each day, Fafnir crawls across the heath to find water. So Sigurd digs a pit in the dragon's path and lies in wait in it. When Fafnir slithers overhead, Sigurd sinks his sword into the dragon up to the hilt. Sigurd leaps from the pit, and Fafnir sees his killer. He warns Sigurd that the treasure will lead to his death, as it led to the death of all who owned it. Sigurd replies that death comes to all men, and every man would want to be wealthy until that day. And he takes the treasure. Я гэтыя камяні не зачытваю і не перакладаю, бо яны літаральна паўтараюць, яны не дадаюць самой гульне, яны немножечко трошечки дадаюць такого смаку кельтскага, не кельтскага, вікінгскага. Вось распавядае, просто распавядае адзін да аднаго гісторыю. Зараз распавядаецца гісторыя цмока Фафнера. За тое, што там быў такі дворф, які пераўтварыўся ў цмока за сваю сквапнасць. Ось, трошки больш падрабязна, чым я памятаю гэтай легенды, але ўсё ж такі яны хутчэй як фон. Оу. Ау. О, блин, этого я не чекал.
Gdzie pochodzi? Take the torch and move. Dobra. Так, маешь рацию, Камаз. Просто я не только бы могу досконально перакласці гэта на ходу, тым больш што бясконца размаўляюць галасы, я не жадаю ставіць на паузу толькі дзеля таго, каб распавесці гісторыю, якая з'яўляецца проста фальклорнай, якую можна прачытаць і даведацца з іншых сродкаў. Ось, таму калі цікава, то можна проста пашукаць гісторыю пра Фафнера, канкрэтна гэтую легенду. She has it. She did it. She's done it. Well done. This place. It reminds her of the isolating, suffocating darkness that she lived through as a young girl. Imprisoned in her room at night. The faces in the dark, coming through the walls. She once thought everyone could see them. I mean, that's what children say all the time, isn't it? That there are monsters in the dark. By the time she realized that only she could see them, her father, Zinbel, could see the monster in her. Як я заблукаў. Яна ў дзяцінстве распавядала ўсім пра монстраў, якіх яна бачыла ў цемры, твары, якія яна бачыла ў ценях. І гэта, яна распавядала ўсім, і гэта, дзіцячыя казкі, але яна працягвала гэта распавядаць. І зразумела ў пэўны момант, што толькі яна іх і бачыць. Ось. Але было ўжо трошки запозна да гэтага моманта, і тата ўжо не бачыў у ёй па тыпу як чалавека, ён бачыў у ёй монстра. Адной руны не хапае. Але ж яна павінна быць з правага боку, я ўпэўнены. Я просто не ўпэўнены, як да яе трапіць. Вось за гэтай брамай павінна быць. А яна адчыняецца з іншага боку. Не ўпэўнены, дзе праходу знайсці да яе. Это уже зусім назад. Мы вяртаемся, але ж я не ўпэўнены. Запаліць гэту не магу. Так, я пропустил проход. Ага, добро. Ён тут был. Ну тады атрымліваецца, калі жадаеш пайсці ўправа, трэба пайсці ўлева, правильно? Такая логіка. Тут гэты проход скончваецца вось тут, і далей я нічога не магу з яго зрабіць. Так, я нікуды не пайду. Так, тут реально просто тупик. Ось тут я не могу спуститься вниз, але я там уже был, мне так падаецца. Так, это то место, у якім я унізе там болтаўся. Так. А што калі? Дзесьці ў тых месцах, дзе я спусціўся ўніз? Тут вниз не спустишься ніяк. Блин, я все по колу просто хожу. Ці ёсць тут магчымасць нейкая мне трапіць далей? Мне падаецца няма. Але... Не-не-не, падаецца вось. Праз эту лесвіцу ўверх. Это шлях я не заўважыў.
She's too slow. It's not going to burn out. The darkness will come again. Light, sacred. Алса говорить, що зараз походня скончиться. Так, вверх тут не пройти. Идем далее. І ось корот. Але ж я не знайшов руну саму. Він повинен за мною зостатися. Літерально просто тінь. Do you feel it? The beast is crawling into your mind, searching for weakness. It found your mother and used her to trap you in here. Did you see her die? I don't remember. I was only 5. They told me she escaped the darkness, that she's with the gods. But what if they lied? What if the darkness took her and trapped her here? No, she's there. Ось зараз голосом тата розмовляє на тему того, що може маці не підбігла этой тембри, яка знаходиться тут. І голоси яна ўспрымае зараз гэтыя падзеі, як яна бачыла сваю маці тут, і яе маці зараз увязнем з'яўляецца ў Гарма, які на ўваходзе у Нифльхейм знаходзіцца. І зараз Гарм шукае слабую нашу слабасць. It's a trap. The beast is coming. Stupid thing. А ось Гарм. What have you done? You've lost it. It's over. You've lost him, Alex. Get in a light! Without his head, you will never bring his soul back. His fate is sealed. Now it can see you at your weakest. Я зараз припиню. Галаву... І тое, што зараз упало, гэта была галава Дыліана, яе каханага. Яна прывезла сюды яго галаву, таму што з галавою яна можа вяртаць яго душу назад. Вось. Без галавы яе ўвесь квест не мае ніякага The сэнсу. time you suffered as a child at the hands of your father's Limbo while you pined for Dillian. Do you remember that darkness, Senua? The beast is bringing it back. Mother, why did you leave me? This darkness, it's spreading. Так, мы загубили только что голова Father's упала keeping me у away тембров. from the others. Away from Dillian. I won't give up. I'm not going to rot in here. I'm going to find Dillian. Дыліан упаў вось туды, у самую-самую цембру. А у нас усё яшчэ ёсць Гарм, які ідзе па нашых кроках.
І зараз ми йдемо саме Чембер, щоб знайти цю лаву. Так. Цікаве місце. Давайте, вороги, подходите. Давай, ты. Отшарзекай, ласка. Упс. Нормально меня не пробили. Давай, ты. Блин, я ще один. Сколько вас? Давай, давай, давай. Только один одразу. Чё? Нарешті. Наш факел, наш факел. Шукаємо руну. А 10 ззаду засталося. Я нават... У меня есть идея, где он находится. Ось тут у версії була нейка дивна реч. Тільки як яна повинна об'єдновуватися з чимсті. Мы же ніяк туди не трапимо, правильно? Уверх. А ось зверху, хоча за всьому, можемо її побачити. Як ми можемо вверх полезти? Може, я тут не бачу нечто, не зауважу прохода ніякого. А, есть проход, так. Я її шукав. А чому я не хліра? А, можна запалити. Блін. Засталося тільки знайти, з якого ракурсу поглядіти. Літерально знизу вверх. Ось. Пойдем.
Окей, варианта у нас нема. Придется прости. Бежим, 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 бежим. Может, я нечто пропустил по кульбе? Уф. Trying to save her from the darkness. Zinbel was right. Zinbel was trying to save her from the darkness. Лоси зараз розважають на тему того, що, махчима, її тата усе ж таки спробував врятувати її Темра, а вона його не слухала. І що вона повинна в этом? Why doesn't she learn? Maybe she learns. She doesn't understand. Now the darkness has Dillion's soul. And it will take it and never give it back. She can search and search, but she will never find it. She's left. Although Sigurd kills the dragon, Rayan wants to keep Fafnir's gold all for himself. Rayan also wants the strength and wisdom of the dragon, so he drinks its blood and asks Sigurd to roast Fafnir's heart for him. Sigurd does so, but when he touches the roasted heart to see if it is done, he burns his finger. Without thinking, he licks his finger and tastes the dragon's blood. In that moment, he understands the language of birds and hears them talk nearby. Once she gets down there, she'll never come out. It's luring her down. The darkness will take her like it took her mother. Десь сюди, або ще глибей. Так, ще глибей. The beast knows exactly where she is. She's falling for it. The lights run out. She'll die. She has to do it. She can't. Так, зараз давайте не одразу пойдем по заводу. Тут у нас есть одна полова, нам треба еще одну гэтую жаровню запалить, и тогда мы побачим, може, повний тень, який буде нагадувати руну. And she'll die. Але там Темра. І куди мені там бігче? Як мені запалить? Или у мене огня не буде? Ну, идем. Я бегу вправо, бо може тут я нічого побачу. Я не бачу ні халяви. Пошасило. Десяти там у Темри, я знайшов мосток. Не-не-не, вертаемся на світло. Что мне робить? Там огня ніякого не бачно. Вертаємося назад і потім оглядимося ще. Where is she going? Faster, faster, keep going, keep going. Stop. Так, это невыражаемая проблема. Я опустив мосток. Я можу пройти з іншого боку туди до його? Ні, не можу. Альбо можу, ось там. Може я зараз обійду. Ось це мосток, який я зараз опрокинув. Який я не бачив навіть. What's she doing? She's lighting a torch. She's making light. Угу. І зараз Максима вже вертатися назад і запалити ровню. She'll be safe. Now the darkness will swallow you. Where is she going? Faster, faster, keep going. Faster, faster, keep going, keep going. Stop. Now the darkness will swallow you. Where is she going? Faster, faster, keep going, keep going. Єсть.
think of him. A tender guiding flame in a world so black. The longer it burned, the more she convinced herself that there was nothing beyond its reach. How little separates us from what we fear. Sigurd's newfound power lets him hear the birds speak. And they say, Sigurd should have the heart himself. Rain wants Fafnir's gold. Sigurd should kill Зараз Rain історію before заслухаємо. Rain kills him. Sigurd should find Brynhild the Valkyrie, who sleeps an enchanted sleep. Sigurd heeds the bird's advice. He kills Rain, eats Fafnir's roasted heart, and takes Fafnir's treasure. And he embarks on a new quest. To ride to Hinderfell and find Brynhild, the Valkyrie. Саме ніс. Десь на гэтым узроўні павінна быць ужо галава. Пачынаецца. It's coming. Stop sense you. The darkness is coming. Come back to me. Come back. Do you hear? I hear you. Come back to me soon. I'm coming for you. Follow my voice. I'm coming. Come back. The darkness is here. Keep going. Just use your eyes. The light is see it. You see it. Remember to Давай, сынок, чому ти не получиш далі? Що за холера? Калі гэта мяне зараз вяртала назад, то я ўпэўнены, гэта быў баг. Бо яна просто захрасла. Так. Я дакладна, прям просто яна захрасла, яна не паўзла далей. I hear you. Come back to me soon. I'm coming for you. Follow my voice. I'm coming. Ну, давай. use your eyes. Ну, а что я зроблю? А наперед она не лезет. Я не веду, что я повинен зробить. Это дивно. Пробуем яшчэ раз, бо гэта адзіны шлях, мне так падаецца. Ну, ён відавочна адзін. Я зараз можа на клавіатуру паспрабую. І мышы. Я тут альбо назад могу, альбо уперед. Тут два варианта только. А цель не повеличивается, а по кругу повеличивается. I hear you. I'm coming for you. I'm coming. Ось, яна говорить... А, там літерально бачно, що можна полезти далей. Але ж...
Вось у гэтым месяцы яна захрасла просто. Во. На геймпаде чамусь захрасла яна ў тым месцы. I see you. The beast has no. You're not taking it from me. I warn you, Senua. I can smell your... No. You betrayed your god. I am leaving with him. You turned your back on me. That is why Dillion will rot in hell. Come to my shadow. А, холера. Ты что ты будешь робить? Breathing darkness. Это яно, я хочу стекляк, як тата, танк, это яно і ёсць. Яно амаль, скажем так, голос танта була сцена, дзе голос танта амаль літаральна перайшоў у гэты голос. То бок гэта хутчэй увасабленне яе вось гэты голос, які гаворыць, што яна нічога не адолее. Яе голос, яе цемры і праблемы. Я зараз, калі вось гэтая сцэна, калі я убягае, мне прыходзіцца на слых яго знаходзіць, дзе ён знаходзіцца, і тады я могу пазбегнуць яго атакі. Зноў шукаем яго, шукаем. Дзе ён, дзе ён, дзе? Вось тут.
Де він? Ось, знайшов. People think of evil as an unnatural, invisible force, and so invoke the gods for protection. But evil can come from the hand behind the gods. A familiar hand, cold and cruel. He tried to fix her with his rituals, kept her trapped in that hole. She couldn't say which was worse. The darkness, or the monster that her father had become. She couldn't fight them both. And so she left, headed for the one ray of light that shone down on her. If she had stayed, she wouldn't have survived. But maybe Delian would still be alive. Зараз, каб перакласці яшчэ папярэднюю частку гэтай катсцэны. Яе тата саджаў яе ў яму і праводзіў рытуалы з шмат рун, ну, яма, у якой па ўсіх сценах былі руны. Там быў такі момант, я не до канца разумеў з боку, на каго яна глядзела ўверх, калі яна знаходзілася ў гэтай яме. Яе тата саджаў яе ў яму і праводзіў рытуалы, спрабуючы пазбавіцца праз іх ад цемры ўнутрысцэннай. Але гэта бясконцыя, ну, па тыпу такія рытуалы, яны, ну, яе яшчэ больш, ну, яшчэ больш праводзілі яшчэ горшы стан. Ось, і таму яна збегла ад таты і збегла да Дылана. І спрабавала, гэта часткова прычына, чаму яна пабегла ў лес. Навогуле. She will save his soul, even if this time she can't save her own. Forgive me, Senua. I know you have no reason to trust me anymore. Listen. But believe this, it was my mission to make you hate. To hate the darkness with a passion so great it would focus your mind on this quest. For without it, I fear you would have let those slack. All this time I've wanted to protect you from the truth that would have destroyed you a long time ago. But you have conquered your darkness at every turn. You deserve to see behind the veil of darkness. Take me to the mountain. As deep as we can go. I won't stand in your way. She has to trust him. You will not survive what is in there. Яна трохі памірылася з гэтым унутраным зверам, вось гэты голас унутры сябе. І ён-то ставіцца, да, ну, гэты голас па тыпу «я тебе рыхтаваў», ну, па тыпу «я рыхтаваў тебе да гэтай цемры, якую ты стрэнеш». Але гэта таксама той жа голас, які гаворыў ёй, што ёй, ну, голас таго, што яна не можа нічога адолець. І яна, скажем так, перамагла яго, і ён стаў, ну, скажем так, не той, каб сябрам, але хоць супакоіўся на час. Зараз унутры гэтай гары і ў самым версе знаходзіцца гэты драўляная нейкі драўляны будынак наверсе. Я так разумею, нам на самы верх?
Mother, I won't let the darkness trick me again. I know you're safe with the gods. I can feel Hela's gaze, searching for secrets inside of me. Secrets that even I can't see. I'm not here to fight my past. I'm here for Dillion. I will fulfill my vow, whatever the cost. No, she can't. It's too dangerous. She has the sword. She is rotting. Так, я могу пойти тут. А з этого боку я хоча вообще нигде не пройду, так? А, не могу. Добре, давайте поглядим, что там. По руцэ ў яе распаўзаецца чорная цвіль. Гульня гаворыць, што калі яна дасягне галавы сенуэ, то сенуэ што далей пасля гэтага квест к сенуэ праваліцца і прайсці далей, ну, увесь прагрэс будзе страчаны. Гэта тое, што гаворыць гульня. Brothers will fight each other to the death, and people will forget what they owe their kindred. Times will be hard. Crimes will be great. Патрымліваецца гэты шлях наадварот, які абавязкова. Ну добра, ідзем ім. Abandoned halls. Wolves will walk where children played. The world will fall into ruin. Я так разумею, простую браму мне патрэбна прайсці. Альбо нешта такое. А, я павінен быў як мінімум сюды прыйсці, каб сабраць мост. Часткова. А, другой паловы не хапае. Разумеў. Разумеў. Тады назад. Ау. Болючо. It's nearly over. Behind you. Оу, колькі вас тут? Behind you. Забралося вас, блін. Давай, атакуй. О, нет, это я не добью. Забралося. Take him down. Take him down now. Behind you. Look behind. How will she do it? Дзверы зачынены, а што я магу зрабіць тады? А, блін, якога хера? Толькі што яны былі зачынены. No. She cannot bargain with Hela. She's not strong enough to get Hela. What does Hela want?
ніхто не можа дамовіцца з Хелай. У адной легендзе узгадвалася, што Хела была згодна аддаць душу Бальдра толькі тады, калі ўсё, кожная раслінка, кожная жывёла, кожны каменьчык пагадзіцца, каб не пагадзіцца, а будзе плакаць па Бальдру толькі тады. І адзін троль, мне падаецца, альбо нехта, альбо огр не пагадзіўся. Ось. І цікава, што можа Сенуя прапанаваць Хелі, каб яна дала Дыліана назад. Гэтыя пытанні задаюць. Галасы і задаюць ёй. This isn't just a broken bridge, is it? Mother, you showed me how to see further. To see the hidden wonders in our world and explore new paths into the unknown. To lead so that others may follow, or to warn so that they may avoid. That is our gift and our duty. I'm not going to look away in fear anymore. Ось такого моста ми верталі. She can do it. Але третього не хапає яшчэ. Нам треба поглядзець кавалачкі, які яшчэ нейкія ёсць. She must see. She has the sight. She can see their secrets. Ага, я з самого моста могу паглядзець і стварыць тут сабе аб'ект. Я не ведаю дакладна што, але з таго боку. А вось тут лесіца, хутчэй за ўсё, так? Альбо праход. Праход. She's found a way. There's a way. She can see it. She must align herself. She can do it. That's the door. Ёсць. She aligns herself. It's there. Наколькі памятаю, зараз будзе, такой невялічкі спойлер, но я упэўнены, што нам засталося 10 гадзінаў. На жаль, гадзіны ў мяне няма, таму будзем допраходзіць у наступны раз. And Odin will speak with the severed head of Mimir, which gives him good counsel. Не могу The адчыніць. land of the giants will thunder with the sound of their army on the move. The gods А што мы will можам assemble. зрабіць The адсюль? dwarves will leave their stones. The frost giants will come from the east. The Midgard serpent will turn up the waves. Eagles will scream and tear at the corpses with their yellow beaks. The ship of the dead will set sail. Друг зараз розповідає історію Рагнарока. Покраху збираємо камені. Одразу очинім скорот. Сумарна гадзіна 7 атрымоўваецца, прыкольна так. Можа 8, можа я не маю рацыі, я на 1,5-10 гадзінкі будзе. Ось, бо па адчуваннях я памятаю гэты мост, я памятаю сцэну пасля моста будзе, і я памятаю сустрэчу з Хелай. У 2 этапы, як мінімум, за ёй сустракацца. Я не памятаю дакладна, па тыпу, што раней адбудзецца, якая сустрэча. Можа, зараз мосток пройдзем, сустрэнемся з Хелай, вось прыкладна такое. Але па падзеях ужо, падаецца, больш нічога і няма. Ау. Потому что зараз нам уже і па, скажем так, яшчэ адзін. Па увогуле праблемы Сенуі, скажем так, па яе гісторыі, асноўна ўжо распаведзена. Бок, яе гісторыю з Діланам не хапае толькі ў гісторыю развязкі самой.
Ось, забрали мост. Можна вертатися. Эта брама зачинена. Еще раз її перевіримо. О, мені подається, гэта я не читав. The Northmen say that at Ragnarok the gods will face a ship full of their foes, which Loki has steered to Asgard. It carries the fire giants, the wolf that will eat the sun, and all kinds of dark creatures. Surt will join them with his sword of fire. The cliffs will crash. Trolls will walk the land. Men will tread the road to hell, and the heavens will split open. Ага, блін. Remember your training. Too slow. She finished. Все больше и больше. Ай-яй-яй. Get up quick. She's hurt. She's injured. Ended it.
Я такого не пам'ятаю. What happens to us? We die too. Do we die too? We I die don't too. want to die. I don't want to. We'll all die someday. I don't want to die. And when everyone's gone, even the gods will die. We don't want to die. I don't want to die. Senua, stop. Turn back. Stop. Stop her. Why is she Going. Stop. Senua, stop. What happens to us? Stop her. Why would she stop? To die, she won't stop. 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 I don't want to die. I'm sorry. I didn't ask you to be a part of me. If you don't want to die with me, then leave me alone. I don't want to die. Please stop. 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 You'll never come back if you go there. There is nothing to go back to. We only have each other now. Don't abandon me. Everyone suffers. They were right about me. Listen to me, not them. They were afraid. Like children scared of the dark. So was I. They made up monsters to fill the void. That doesn't make them real. They made them real. No! Follow your soul and let go of the Senua of old. For there lies your weakness, and the darkness will find it. Окей. Яна позбавилася від свого минулого, забила у себе старую сену. It's not like the old stories, is it? The noble warrior facing evil in search of victory and honor. Clear dividing lines. No. Oh, this place is not quite like that. It's as if it knows that true torment lies within. Memories you cannot defeat, cannot escape. Я не собрал все Is камни. her hell. Я не упомню, ці есть. Мне падаецца, няма іншай канцоўкі, калі собираеш усе камяні. Але вы зараз чырвоненькім адзначаны ўсе тыя, якія не сабраў. Wait, Mother! don't see me like this. Turn away, Senua. Окей. Яна літаральна спалілі яе маці. І яна дзесьці глыбока гэта трымала. Это тата яе спаліў. Faces fear and suffering. You can see it. I remember it clearly now. She has nothing to fear anymore. The gods have saved your mother. Through my hand. You killed her. It is the will of the gods. Fuck the gods! You did this to her! Why? This is what happens when you listen to the voices of the underworld. They crawl into your soul and rot you from the inside. Defy the gods like your mother, and the darkness will come for you too. You understand, Senua?
cursed me with your own madness. I was just a child. You created this darkness! You created this darkness so you could hide behind it! Only suffering brings salvation. It is the way of the gods. А ось і Хелла. Яе тата... Зараз спыню. Яе тата спаліў яе маці, каб па тыпу пазбавіцца ад цемры ўнутры яе маці. Па тыпу так ждалі богі, вось гэта ўсё. І, ну, карацей, вось мы маем, што маем. І ў выніку гэта яшчэ больш кінула сыную. Калі б ёй было, можа быць, нешта, можа быць, яна была бы і нармальнай скрозь сваё жыццё. Ну, як нармальнай. Проста не страдала бы ад захворвання так моцна. Вось, то гэта яе дакладна ўжо кінула да краю. You are a lie! She didn't defy the gods. She defied you. And so you killed her. You didn't pray to the gods. You prayed to your mother. Your mother, who was too weak to fight the darkness and abandoned you. You tortured her. You killed her. You are the darkness. Those rituals, the years of isolation, the pain that still haunts you. It was the only way to fight the curse within you. You're a liar. The darkness is inside you and it will destroy you. You're a liar! No, Senua. The darkness is here. You cannot wish it away. And it will watch as you draw your last dying gasp. I won't let you kill me. Ah! Odczepcie się. Калі вам падаецца
Што у мяне тармазіць? У мяне тармазіць. І гэта на маём новым кампе. Я памятаю, што гэтая сцэна вельмі тармазіла і раней. Я не ўпэўнены, што мне патрэбна перамагчы тут. А можа і патрэбна. О, і развалілася трошки пагукаса на Sky 500. Дзякую вялікі. Ён тармазіць літаральна, калі ў одно месца дзесьці там разгарнуцца, і там пачынае тармазіць канкрэтна. О, я перамог. You're a liar and a murderer. And if you really are Hela, then I have a sword here that can kill a god. Look at you. Running forward, moving backwards to wallow in your miserable past. You're making a mistake searching for Dillion. The same mistake that killed him in the first place. I'm trying to save you from yourself. You still believe it is a lie? The plague of darkness, the butchering of Dillion by the Northmen. You saw it yourself. You told everyone I was cursed. They believed you. I believed you. Tell me, Senua, where is Dillion's soul if the darkness is alive? How you saved him? He's here. I know he's here. Dillion, I know you're here. Hold on. I'll find you. Одразу все боссы пошли. Dillion! Where is he? You're trying to trick me again with your lies. I know he's here. You took him from me. You have him. Dillion is gone. Dillion is dead. Let him go now. I'm warning you. Or what? What can he do to me that you haven't already? Fight me! You betrayed Come on! your own father. You betrayed the gods in search of Dillion, in search of love. Look where that's got you. Let go of your battle. Let go of your redemption. Let go of Dillion. Watch
Don't let your darkness hurt anyone else. Watch out. Watch out. Behind you. Ага, складано. Я настолько сконцентровался уже. Обздец. Я говорить, те самые волосы в голове. Фокус. Ай-яй-яй. Усё часцей такі як быццам бы выбух адбываецца, калі мяне пашатвае. Вось зараз, напрыклад, я не мог нічога зрабіць просто таму што яны ўжо галасы ўжо гавораць, каб я спыніўся. Адпусціць Дыліана. Ці магчыма перамагчы гэтую бойку? У мяне зараз такое пытанне. Галасы гавораць, каб я спыніўся, потому што змагацца ратаваць Дыліана няма. Ну просто яго трэба адпусціць. Гэта бойка, якую я не магу перамагчы. Але папярэдняя бойка выглядала так, быццам бы яна ніколі не скончыцца. Але мне яшчэ падаецца, те самае, хель становіцца ўсё менш і менш. Ау. Мне падаецца... Вось я зараз не спецыяльна, але прайграў.
зараз просто прагаварыць. Яна зараз ей прыходзіць паразуменне, што ніякай Хэлы няма, і яна не існуе, і цемра таксама гэта не магія нейкая, гэта, ну, гэта нерэальна. То атрымліваецца, што яна і не можа вяртаць Дыріана, і вось гэта ёй складанне за ўсё прыняць. Гэта думка ўжо, ну, галасы трошкі пакрыху падымалі гэтае пытанне, але яна трымала гэта дзесьці далёка. Вось, і зараз разуменне таго, што калі альбо яна прымае, што ёй існуе цемра і змагаецца з міфічнай цемрай, альбо яна пакідае Ділана, і вось гэта і складаней прыняць. То бок гэта часткова, ну, каханне да Дылана трымае яе вось у гэтым стане, працягвае трымаць у гэтым стане. Is that what you want me to believe? After all you've done to me? And to him? You're not a lie, but you're a liar! You crawled into me to confuse me and deceive me. But I know he's here. I know you have him. I'll give you my life. That's what you want, isn't it? My soul. Take it. I'll be a slave for you. I'll fight with you at Ragnarok. If you release it. Яна прапанавала Хелі, каб яна дала душ Дылана, і яна гатовая драцца за яе ў Рагнароке. But if you won't, you will have to kill me. Because I've got nothing left. No fear. No hate. No quest. Але калі ты не пагадзішся, табе паспрабуецца забіць мяне, бо ў мяне няма ніякага ні страху, ні ненавісці, ні мэты, ні квеста. Нічога. І тады ў цябе не будзе ніякай эмоцыі нада мною. I learned the hard way to not be afraid of death, Senna. Because a life without loss is
one without love. You turn your back on death, and all you can see is the shadow that it casts. The longer you hide from it, the longer the shadow grows until all you can see is darkness. When our time comes, we must look death in the eye and embrace it as a friend. Only then can we let go of our fear. And emerge from our darkness. Never forget what it is like to see the world as a child, Senua. Every autumn leaf is like a work of art. Every rolling cloud a moving picture. Every day a new story. We too emerge from this magic, like a wave from the ocean, only to return to the sea. Do not mourn the waves, the leaves, and the clouds. Even in darkness, the wonder and the beauty of this world never leaves us. It is always there, waiting to be seen again. Oh no. Oh. It's the rot. The darkness is back. The darkness is working. Wait. What is it? It feels... It's different. It feels... It's okay. Is it okay? This is where my story once began. It's different. And so it has to end here. It's changed. Because I cannot see further than this. Follow us. We have another story to tell. My friend, go with her. This now will be your story to witness. Goodbye. I know it's hard to tell how mixed up you feel. Hoping what you need is behind. Зараз для тих, хто може не вельмі зразумеў канцоўку. У канцы паказана было, як Сенуя аддала
яна спрабавала пагадзіцца з Хель, каб яна аддала ёй Дылана, каб яна аддала, але яна у гэтым сэнсе, ну вось гэта адлюстраванне, як Хель паказвае, што праблема яе была ў тым, каб яна аддала Дылана, а не ў тым, каб яна атрымала. Частка яе з'яўлялася той Хелі, якая не аддавала Дылана і трымала яго, ну па тыпу ў сябе. Ось, і толькі тады, калі яна пазбавілася ад гэтага, ну пакінула яго, толькі тады яна знайшла хоць нейкі пакой унутры сябе, але не поўнасцю. Як вы заўважылі, цемра, чорная цвіль, і гэта, ну, гаварылася як геймплейны момант, яна распаўсюджвалася па руцэ, і ў канцэ яна скончылася ў галаве. І больш за тое, была апошнія кадры былі, як гэтая цвіль сыходзіць з рукі, але застаецца ў яе ў галаве. Яна, ну, як бы знаходзіць баланс з гэтай цвілью, з цемрай, якая ўнутры яе. І яшчэ нам гаворылі, што калі цвіль дабярэцца да галавы, то на гэтым скончыцца увесь, ну, квест скончыцца, і ўвесь прагрэс будзе страчаны. І ў некаторым сэнсе мы гэта ў канцы атрымліваем. У гульне немагчыма атрымаць так, каб цвіль дабралася да галавы, пакуль вы не пройдзеце гульню. Гэта немагчыма. Гульня заставляе вас так думаць, і гэта тое, што было ў гісторыі яшчэ, калі толькі гульня выйшла, рэпарцёры пачалі скардзіцца, што гульня вельмі складаная, кабзда, таму што, ну, ёсць такая механіка. Але такой механікі няма, яна спецыяльна дадана, і аб гэтым гаворыцца, каб, ну, вы таксама ацэньвалі, што, ну, тут ёсць такая пракідваецца фраза, што галоўнае змаганне знаходзіцца ў вас у галаве. І самая складаная бойка знаходзіцца ў вашай галаве. І вось гэта пракідваецца ідэя, якраз вось пра эту чорную цвіль пракідваецца нам. Вось, я, можа, не самы глыбокі разбор магу зрабіць, але вось, ну, тое, што я заўважыў, што я зразумеў з гульні. Вось, калі вы штосьці яшчэ заўважылі, вам нешта цікавае зразумелі ў гульне, калі ласка, дзяліцеся. Будзе яшчэ, я закіну гэты стрым на YouTube. Зараз мне ўжо трэба бегчы, я затрымаўся, таму што ўжо бачыў, што да канца ідзе. Вось. Цікавая штука для меркавання. Класная гульня, як канцэпт. Вось. Ну і ёсць другая частка, так што мы, можа на гэтым тыдні, можа на наступным пачнем праходзіць другую частку. Можа быць. Вось, але дзесьці паблізу, бо я ўжо набыў і жадаю яе паглядзець. І зараз я яшчэ узгадаў моманты, якія прапусціў. Зараз больш кантэкста будзе для другой часткі. Цікава, палова Хель была спалена як маці сыну. Так, вельмі нагадвае. Я у першы раз, калі праходзіў, такой паралель не правёў. Я таксама зараз задумаўся, чаму яна спаленая такая. Вось. Давайте я буду глядзець, хто ў нас чым займаецца. Перадам вас далей, бо самому ўжо патрэбна бегчы. Так, каго я бачу? Я бачу Шаграэля і насамрэч усё. Я не магу зараз паглядзець YouTube, на жаль, таму я просто адпраўлю вас да Шаграэля сёння. Вось, я жадаю вам добрага вечара, добрага панядзелка і пабачымся з вами заўтра. Заўтра будзе, не ўпэўнены што, але не за Alone in the Dark. Я буду тасаваць на гэтым тыдню стрымы і яшчэ не буду абвяшчаць заранее, які расклад будзе, бо я сам у ім дакладна не ўпэўнены. Паглядзім. Смог, без праблем. Я просто каб не збіваць наратыў і тэмп, я не адказваю на каментары. Без праблем. Я чытаю, ўсё ў парадку. Просто калі патрэбна, ну, працягваць наратыў і падтрымліваць тэмп гульні, то я лепей буду просто не зачытваць такое. Я спадзяюся, ты не супраць. Добра, паехалі да Шаграэля.